Шановные суродичи, дорогие белорусы! Наближается день выборов президента Республики Беларусь. Як і ўсе мінулыя выбары за апошнія 25 гадоў, щолетняя кампанія не з'яўляецца сумленнай і свабоднай. Многія моцныя лідары, якія маглі скласці канкурэнцыю Александру Лукашэнку, не дапушчаныя да ўдзелу ў выбарах. На сённяшні дзень яны арыштаваныя. Некаторыя з іх ужо шмат тыдняў гераічна церпяць здзекі ў лукашэнкаўскай турме. Цяперашняя ўлада баіцца сумленнай барацьбы на выбарах, бо ведае, што не зможа на іх перамагчы. Але ў нечым цяперашнія выбары адрозніваюцца ад папярэдніх. У першы раз за доўгія гады беларускі народ па ўсёй краіне тысячамі выходзіць пад бел-чырвона-белым сцягам, дамагаючыся зменаў. Абсалютная большасць беларусаў жадае, каб наша краіна была свабоднай, дэмакратычнай, незалежнай, каб яна кіравалася па законе, а не па волі аднаго адзінага чалавека. Беларусы больш не жадаюць, каб краінаю кіраваў дыктатар, які сярод іншага ганебна праваліў барацьбу з пандэміяй каранавіруса і такім чынам нясе адказнасць за многія смерці. Александр Лукашенко не мае ані законнага, ані маральнага права балатавацца ў прэзідэнты Беларусі. Дарагія суродзічы, самае важнае цяпер гэта наша поўная еднасць у тым, каб рашуча патрабаваць правядзення новых сумленных выбараў і вызвалення ўсіх палітычных вязняў. Беражыце сябе і не забывайцеся пра пандэмію, якая працягваецца. І будзьце гатовыя да доўгай упартай барацьбы дзеля будаўніцтва новай, свабоднай і заможнай беларускай Беларусі. Жыве Беларусь!